Ночі Lambersexual через Palessie проезжал и на агрогородскую дискотеку завитал. Танцы справные, не криво, ни вина не пье, ни пива. Все тутейшие прибегли поглядеть на это диво. Окуляры, френч помяты, борода нібы лопата. Чоботы на босу ногу, вылитый мелиоратор. Вось томился ему тусить, хоча крыху отпочить. Подкажите, где чиллаут, посидеть, Wi-Fi зловить. Запросил за стол даярку. Заказал ёй смузи чарку. Сам же п'е латте ды паліць электронную цигарку. Добрый вечер, я Антон, не лечи за мовитон. Як зовут тебе, паненка, заляцаецца пижон? А зовут мяне Яніна, все хвалюецца дзяўчына. Па ўсім бачна спадабаўся ёй няголены мужчына. Ён, каб дзеўку ачмурыць, пачаў байкамі карміць. Я фрилансер, даушифтер, хочу хату тут купіць. І табе, моя Яніна, прапаную разам жыць. Завядзем свіней в'етнамскіх, будзем па чарце карміць. А затым крэдыт узяць, каб сядзібу збудаваць. Зоймемся агратурызмам, трэба ж неяк зарабляць. Дзеўку доўга ён грузіў, барадой сваей круціў. А пад ранак, пад світанак, ён Яніну спакусіў. Пакуль спіць аграгарадок, Антон накінуў пінжачок, зрабіў яшчэ на памяць селфі, сеў на скутер і ўцёк.